процес хутка протек, але было вельми смешно, потому что этот лжесвет комельцам на подставе показания, у якого меня осудили до 13 сотняў, ён где-то 22 годов не более, и ён уроженец Черниговской области, з вёсачкі, и бачна, ён такі добра мамачкай выхаваны, ведаеце, такі сціплы, ахоўнік этой амбасады. Вось, і тут яго примусілі маніць, і ён просто выйшаў з чырвонымі тварамі, чырвонымі вушамі, яму было, ён переступіў праз сваё сумленне, праз прыстойнасць чалавечую, здрадзіў некай прынцып маралі, да, і просто сказаў, што мы з Садоўскай 70 гадоў, на інвалід па цукроўцы, у яе ногі не згінаюцца. Паваліліся на асфальт, лаяліся матам, супраціўляліся. Вось, і на этой падставе лжасведчання у нас асудзілі Садоўскую да штрафаў, мяне да 13 сотняў. І, канешне, хадайніцтва адвакату і мне наконт таго, каб з расійскай амбасады відэа, бо там відэа, яно ёсць, это 100%, яно там імеецца, што мы нікога не абражалі і мы не супраціўляліся, каб яны прадэманстравалі відэа, это было, адхілілі это хадайніцтва. Ну, то бок, абуральна, парушэнне на парушэнне, то есть такі цынізм. Ну, апроч смеха, у мяне такое нелепа, так не ёмка так за іх, за то, што ў нас так это так званае правасуддзе, няма ні судоў, ні законы не працуюць, парушаецца ўсё такой ступені абуральна, цынічна, гвалтоўна, брутальна, просто так